Сардэчна вітаю вас, дарагія сяброўкі, шаноўныя сябры. Зноўку тут і цяпер з вами праграма «Шыльды» і я, Лявон Вольскі. Ёсць у Польшчы падляшскае ваяводства, ёсць у гэтым ваяводстве сакольскі павет. Гэта, дарэчы, зусім блізка цяперашняй беларускай мяжы. Дык вось у гэтым сакольскім павеце нарадзіўся і пачаў сваё імклівае ўзыходжанне па службовай лесвіцы Сергей Восіпович Прытыцкі. Сергей Восіпович Прытыцкі нарадзіўся ў 1913 годзе ў вёсцы Гаркавічы сакольскага павету. У 1931 зрабіўся сакратаром крынкаўскага аддзялення нелегальнага камуністычнага саюзу моладзі заходняй Беларусі. Потым узначальваў акруговыя камітэты Гарадзенскі ды Слонімскі. Каардынаваў забастоўкі лясных рабочых. У 1933 годзе быў арыштаваны польскімі ўладамі, але неўзабаве адпушчаны. З 1934 па 1935 год Прытыцкі вучыцца ў Менску ў школе КПЗБ. Камуністычная партыя Заходняй Беларусі ўтворана ў 1923 годзе ў Вільні пры падтрымцы польскай камуністычнай партыі. Партыя прымала ўдзел у грамадска-палітычных падзеях у Польшы ў 20-х гадах, супрацоўнічала з беларускімі плынямі ў сейме другой Рэчы Паспалітай і, канешне, займалася падпольнай і партызанскай барацьбой. З 1921 па 1937 год у Мінску функцыянавала школа камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Тут выкладаліся асновы марксізму-ленінізму, палітэканоміі, іншыя грамадскія дысцыпліны і, канешне ж, асновы падпольнай ды партызанскай барацьбы. У гэтай школе ў 1934 годзе праходзіў навучанне Сергей Восіпович Прытыцкі. То бок у гэтай установе прафесійна выхоўвалі падпольшчыкаў, якія потым дыхтоўна рабілі сваю падрыўную справу на тэрыторыі Польшчы. І пасля заканчэння школы Прытыцкі робіцца сакратаром моладзевага аддзялення КПЗБ ў Слоніне. Нібыта стандартны пачатак біяграфіі савецкага чыноўніка. Апроч аднае акалічнасці. 27 студзеня 1936 года Сергей Прытыцкі здзяйсніў сапраўдны тэракт. У зале Віленскага акруговага суду на працэсе над 17 рэвалюцыйнымі дзеячамі Прытыцкі здзяйсніў няўдалы замах на сведку з боку абвінавачвання, якога ў савецка-арыентаваных сродках масавай інфармацыі называюць правакатарам Якуба Стральчука. Аперацыя была спланаваная і арганізаваная кіраўніком камуністычнага саюзу моладзі Заходняй Беларусі Мікалаем Дворнікавым. Па ўспамінах Прытыцкага, якому на той момант было 23 гады, Сергей Восіпович гуляў з раніцы па Вільні ў ўзнёслым настроі з двумя наганамі ў кішэнях у чаканні судовага працэсу, каб здзейсніць запланаваны замах на сведку гэтага працэса Якуба Стральчука. Падчас з'яўлення Стральчука ў зале суда Прытыцкі дастае два наганы ды здзяйсняе запланаванае. Пры спробе бегства ён атрымлівае моцнае раненне ў жывот, трапляе ў лякарню, а потым у вязніцу. Польскі ўрад прыгаворвае Прытыцкага да 2 смяротных пакаранняў, якія ў выніку пад ціскам грамадскасці зменены на пажыццёвае пакаранне. У 1939-м Прытыцкі вызваляецца з турмы, перабіраецца в акупаваны Саветамі Беласток. І там, на народным сходзе Заходняй Беларусі, ён чытае паламяную прамову, праграмную, я б сказаў, прамову, якую нават надрукавала на сваёй першай старонцы газета «Праўда», настолькі гэта істота было савецкай уладзе. А што было потым? А потым была вайна. З пачаткам Вялікай айчыннай вайны Прытыцкі займаецца стварэннем абарончай інфраструктуры Магілёва, працуе ў Гомелі, працуе ў камсамоле, у цэнтральным штабе партызанскага руху, напрыканцы вайны узначальвае польскі штаб партызанскага руху. Не без перашкод Сергей Восіпович праходзіць праз падзеі пасля смерці Сталіна, у выніку ідзе ўверх па кар'ернай лесвіцы, з'яўляецца старшынёй Баранавіцкага, Маладзечынскага, Мінскага абкамаў КПБ. У выніку становіцца старшынёй прэзідыума. Стоп! Хопіць пералічваць гэтыя савецкія номенклатурныя пасады, бо наш шаноўны глядач не вытрымае і засне, як шараговы апаратчык падчас прамовы начальніка. Олег, что тут такого особливого? Что цікавого в этом районе Прытыцкага и навокольных территориях? Для меня, допустим, вообще улица Прытыцкого, как бы она так
сложна, потому что она не производит целостного впечатления. Потому что, допустим, начало, как она идет с улицы Ольшевского, это старые пятиэтажные дома, это 60-х, конец 60-х годов постройки. То есть меня еще, в принципе, и не было. Вот. Я заселился здесь сюда в 89-м году. Ну, то есть первое впечатление для меня улица Притыцкого – это грязь и постоянная стройка. Ясно. Потому что сначала строили спальные дома, я в школу ходил просто в резиновых сапогах, по щиколотку в грязи. І я, до речі, так само. Я близько тут на Адоевское количество живу. Ну, там вы ведаете. Вот. После этого началась стройка метро. Поэтому она не была, допустим, как сейчас, прекрасная, прямая, да, ты ездишь там на машине там, с удовольствием. Она постоянно петляла, постоянные стройки. В тот момент, конечно, я еще был, допустим, школьником и учился вот на площади Притыцкого, то реально залезть в 13-й и вылезть из 13-го, это была очень большая проблема. Вот. Единственное, что, конечно, когда я заселился, она очень необычно была в том, что она была только четной стороной. Потому что от площади Притыцкого все четные дома, они как бы были вот до Каменной горки, были четные дома, а слева после Авроры было поле, не было ни церкви, ни, как бы ничего такого не было. Единственное, что напротив моего дома была деревня Барановщина. Вот их всех переселили в многоэтажку напротив, но там остались яблоки, груши. И было мы в детстве как бы очень неплохо как бы ходили туда есть. Ну, сейчас, конечно, да, сейчас, конечно, очень комфортно в плане инфраструктуры, очень много как бы магазинов на любой вкус, очень удобно добираться, потому что ходит метро. Ну, как бы что-то запоминающее, мне кажется, просто это большие спальные районы с хорошей инфраструктурой. Я, коли был малый, тут была вёска Тивали. Это не просто называется Тивали. Я ведаю. Была вёска, называлась Тивали. Она, ясно, в этой вёске з'ели, и жыхары вёсак пачалі жыць у этих, ну, Брежневках. Ну, з 90-го года там пачалі будаваць гэты каток Тивали, і была таксама хакейная каманда Тивали. Ось, і таму шмат людзей як бы хадзілі і вельмі хваляваліся за гэтую каманду. Ну, а потым, конечно, ішлі ва Фрунзенскі універсам, дзе был кафетэрый. Так, я памятаю. Ну, добра, дзякую. Нема за што. Ці настолькі значныя для нас героі спарахнелага савецкага часу? І ці мусім мы лічыць героем чалавека, які ў імя сваіх камуністычных ідэалаў быў гатовы забіць іншага чалавека? І ці то падабалася Прытыцкаму ўвасабленне сваіх юнацкіх заходнебеларускіх камуністычных ідэалаў у цалкам падкантрольнай Маскве БССР? Хто ведае? Так мусіла выглядаць заканчэннем гэтыя праграмы, бо ейны сцэнар пісаўся задоўга да паслявыбарчых падзеяў. І так ужо сталася, што адным з эпіцэнтрам гэтых падзеяў зрабілася менавіта вуліца Прытыцкага. Тут так званыя сілавікі забілі сваю першую ахвяру Александра Тарайкоўскага. Ён выйшаў да іх без зброі і атрымаў кулю з блізкай адлегласці. Я спадзяюся, што неўзабаве вуліцы нашых гарадоў ачысцяцца ад менаў катаў, забойцаў і прыстасаванцаў, і гэтая вуліца нарэшце займее сваю сапраўдную належную назву. Імя Александра Тарайкоўскага, беларускага героя, які загінуў за нашу і вашу свабоду.